Дзень. Мяне завуць Рудэнка Аляксандра. Пра дзеда і ўнука. Уладзімір Дубоўка. Недзе далёка, у вёсцы маленькай, век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць. Сядзе абедаць. Ежа льецца з лыжкі ў дзеда. Залівае чысты абрус. Так ён і заціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён з унукам меў і бяседы. Дзедаў унучак, мамін сыночак, ножык узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: «Любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка быццам?» «Будзе, матуля, гэта карытца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прыму я есці з сабою. Каля карытца вас пасаджаю, постнай заціркі паналіваю». Тата на маму, мама на тату. Глянулі моўчкі, хто ж вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Так, як усюды, у кожнай сямейцы, разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа.